Антон, я включаю. Давай. Здорово. Все, включили? Антон, все. Ну що ж, доброго дня вам, шановні сябри, аматори футболу. Вітаємо вас на футбольному полі спортивного комплексу «Гругани» на першій товариській гульні футбольного клубу «Крумкачі» сьогодні супроть другої команди Дзержинського «Арсенала». Эту трансляцию с вами буду назирать я, Антон Вакульчик. Ну что сказать, шановные сябры, засумовали, сумленно скажу, засумовали мы за футболом, бо дуже рано скончилася наша дорога летось. Спотыкнулись мы об футбольный клуб Солігорську 1-8. І ось тепер починаємо новий сезон, іспит до нового сезону. Да, пацаны, вы уходите с поля, конечно, мне готовы. Где там Саша? Мне уже не подобается. А? Что? Да не, ну перший откручу. А? А что тут? А, то что тут микрофон висит. Я тогда до Антохи кину другие, а то я буду трансляцию. Да там завзяторы просили, когда. Так, ну что ж, стартовый свисток почувся, и гульня пошла. Так, мы... Ну что? Началось. Что ж, представим склад нашего футбольного клуба. Клуба «Крумкачі». У брамі ми бачимо Віталій Загмантович, гульці у полі. Єда Біщук, Євген Гардейчик, Дауд Рибгаджиєв, Ягор Антонович, Сергій Цвятков, Януш Ладуцька, Коскін Міката, Вячеслав Далідович, Антонович и Ростислав Серый. Склада Дзержинского «Арсенала». Ну что, не ведаем. Ну что ж, будем с вами разбираться, что до чего. Тань, я тебе на другий поступлю, добре? На другий тайм тебе дам поступити, добре? А то мені не подобається. Что ж, страшивают мяч наши гульцы, Євген Гардейчик. Кидают мяч гульцы Арсенала, и бачим левым флангом разводится атака. Добро гуляют наши гульцы. Я понимаю ситуацию, не надо. Что ж, мы побачим перший кутник каля брамы Віталя Загмантовича. Чим скончиться навес. Добро гуляют наши гульцы. Це Євген Гардейчик. І порушають правила футболисты Арсенала. Подбор должен быть здесь твой.
Выше, выше, выше! Право. Выше, Лиз! Гордейчик пропуская мяч. Накрывай, Лиз! Накрывай так, не дай выйти! Бачаюся які технічні незручності. Накрывай! Можна хотіти до Зигмантовича. Зовсім білий склад. А Станькович, як зовут? Дебіщук. Зараз бачимо Ладуцька. Да не, он тут накрыт. Нажимай со спины! Я кричиться Євген Гордейчик. Вертається наш пас. Далі. Утор Гаджиев. Что? Выше, Есю! Направо, Дава. Пас далі на Коске. Коске. Чей это опорник? Кто играет с ним? Так, добра. Славсеры. На жаль, не атрымаўся удару нашага нападніка і тут пераправляе мяч Выход! да сваіх. Брамнік Арсенала Вашченко, але таксама гэта нічым атака не атрымліваецца і зноў мяч даходзіць да Віталія Зигмантовича. Ён распачынае нашу атаку. Ну, Евшук остался своим, и тут 5 ты просто получает. Справа на Давуда. Центр, Тима! Зноў вяртае на Гордейчика, што будзе рабіць Евген. Давидовича. Давидович вяртае Антоновичу. Тима, надо вылить его туда. Здаецца, Тим, закрой, со спины зайди. Лебещук. Не можем разобраться. Коске у центре с мячом. Вяртае мяч на Давуда Арыбгаджиева. Арыбгаджиев. Давуд на Евгена. Можете мяч подать? Пасаваўся з Давидовичем. Щук. Пас на Гордейчика, што будзе рабіць Евген. Страляе. Але, на жаль, не дабіраецца да мяча. Наш 29 номер. Це гэта Станькович. І будзе удар ад брамы. Выше, Лиз! Кирилл! Выше! Пакуль у нас пауза. Хочу адзначыць, што гэтыя каманды ўжо аднойчы за ўсю гісторыю сустракаліся. Гэта было напрыканцы лютага 2024 года на футбольным полі спартовага комплекса «Веста». Гулялі гэтыя каманды. Тады, нагадаю, лік быў 2-2. Выше ищи! Нашыя гульцы у першым тайме павялі ў ліку 2-0. Дублем тады адзначыўся Сергей Якімцоў. Але футболісты Арсеналу у другім тайме змаглі зраўняць лік. У нас не шло, да? Пожалуйста, давайте, меняйте. Травалая гульня ў цэнтры. Ціснуць нашы гульцы на браму Арсенала. Так ось мяч даходзіць да Вашчанкі. Разгульваюць абаронцы Есть, Никита! Арсенала правым флангам.
Паша, быстрее. Женя, шире, Жень! Что ты руки поднимаешь? В отбор иди. Пас. Сань. На жаль. Не пали. Не, першим на м'ячі. Станькович, гуляв на Давидовича, далей. Розантановича. Вот. І гэта толькі аут. Удалося мне спачатку, што за вонкавую лінію выйшаў мяч, але не за бакавую. Гэта толькі аут. Паша, уже. Падача, добрая падача ў штрафную, і там, на жаль, не дабіраецца да мяча Ягор Антанович. Так, здаецца, гэта наш паўабаронца. Жень, выше, да! Ужо выступаў за нас пару сезонаў таму, але пасля сышоў у армію, праходзіў тэрміновую службу і вось вярнуўся і гатовы зноў дапамагаць камандзе. Зараз мы бачым, Коскі спрабуе прабрацца праз дваіх абаронцаў Арсенала, чаго яго не атрымліваецца, і мяч зноў даходзіць да нашых абаронцаў. Яўген Гардзейчык адгуляўся з Віталём Загмантовічам. Ну што ж, будзем пачынаць сваю новую атаку. Давидович. Коскі прапануе сябе справа. Выше! Разворот, Тима! Вось тут нейкі пажар у штрафной, і чым скончыцца гэта атака, нічым яна не сканчаецца. Усё кантраляваў Віталь Загмантович. І будзе уводзіць мяч ад брамы. Не памыляюся, гэта быў нумар 10 Арсенала Зміцер Луцік. Спрабаваў адкрыць лік, але у яго нічога не атрымалася. І вось ужо на левым фланзе абароны намагаюцца нашы абаронцы. Мяч даходзіць да Давуда Рыбгаджыева. Давуд цягне мяч. Добра. Сцеліцца ў падкаце гулец Арсенала. І гэта толькі аут. Хутка разгулялі яго. Зноў жа праз абарону Гардзейчык. Далей, што гэта Вабішчаў. Далей на Серага Росцік. Праз левы фланг. Зноў Росцік з мячом. І чым скончыцца гэтая атака? Росцік вакол абаронцаў Арсенала, і колькасць перамагла якасць, адабралі мяч дзяржынаўцы, і ўжо сваім правым флангам спрабуюць выйсці ў наступ, але нічога ў іх не атрымліваецца, выпускаюць мяч за бакавую лінію. Што ж, пакуль паўза гульні, нагадаю вам, што пра дарогу каманд у мінулым сезоне. І Крумкачы, як ўжо і казаў, зараз пабачым, чым скончыцца гэта атака. На жаль, для дзяржынаўцаў нічым яна не сканчаецца. На шчасце для нас, і ўжо працягваецца атака. Януш Ладуцька, лева Антанович. Вяртае мяч Вабішчу. Гардзейчык прапускае на Давуда Рыбгаджыева. Давуд. Далей на Станьковича, на жаль, вельмі моцна праходзіць пас на Коскі. І не дабіраецца наш японскі паўабаронца да мяча. І атака дзяржынаўцаў. Небяспечна, але добра ўсё вырашае Давуд Рыбгаджыеў. Уж працягнуў сваю думку, як я ўжо казаў, Крумкачы выйшлі ў 1/8, дзе саступілі футбольнаму клубу Салігорск у двух гульнях. Зараз пабачым, чым скончыцца атака. Прастрэл. Добра гуляюць нашы абаронцы. Коскі, на жаль, не дабіраецца да мяча. І тут парушаюць правілы дзяржынаўцы на Расціславе Серым. І будзе штрафны. Гардзейчык хуценька разгуляў. Выше, Жень! Жень, выше! Зноў Гардзейчык. Раз далей на Коскі. Станькович. Без Расціслава хуценька на Коскі, але не дабіраецца да мяча Коскі. І
переключайся на Мяч этого у игрока. бранника Его должен Арсенала закрывать Дмитрия Ващенки. Лисевич. Ты центр смотри. Помиляються оборонці Арсенала і знову спробують наші свести у худкий контрнаступ, але не атрымліваецца Янушу пробраться. Януш. Евгена Гордейчика. Гордейчик на Рыбгаджиева. Давуд. Вертая на Януша. И мяч уходит за межи поля. Вообще ты не его. Ниже, Шаля, ниже. Ниже. Еще иди ниже. Все, растягивай. Уходи, если не получится. Жень, туда, вот туда. Кидает мяч Заржиновцы. Тут прохопливают их наши гульцы. Коски. Даже Станькович, але не доходит мяч до Ростислава Серого. Один. Вот Рыбгаджиев, выбивая мяч. Пас на Гордейчика. Гордейчик далей. Женя, выше. Знов. Мяч у наших оборонцев. Гордейчик. Як ми Никита, бачимо, выше, Януш Никит. Ладуцька дзейнічае тут крыху вышэй. Калі ўспомніць, вот на той пазіцыі ён, Жир. калі яшчэ гуляў у Зачем Ашмянах, так быстро? Ну подержи мяч, ну там, разверни, блин. цэнтральны паўабаронца. І вось у гэтай гульні ён таксама дзейнічае Ходи, Саша, на гэтай ходи. пазіцыі, а не на пазіцыі цэнтральнага абаронцы, на якой ён звычайна дзейнічаў у нашай камандзе. Добра, 13 номер Разворачивай быстрее. Арсенала накручвае Поднимайся, Кирилл. наших гульцоў, Кирилл, але поднимайся. вельмі высока стаяць Да не к нему, Кирилл. футболісты Крумкачоў і не атрымаецца хутка сысці Бля, ошибка, Саша. у наступ. І аут. Тут ми бачимо. Добра. Пас на Станьковича. Станькович, удар! Як кажуть, моцна, але недакладна. Звалився мяч з ноги Ни одной точно передачи, собери. нашого гульца і буде удар від брамы. Женя, очень низко играешь, когда мы при обороне чуть выше. Утка Дмитрий Ващенко разгулял мяч со своими оборонцами и спробует канониры организовать свой наступ. Ничем не скончается эта атака. Будут кидать мяч за боковой футболиста Крумкачев. Утка кинули Гордейчик, Януш, далей на Коски. Коски вертая мяч на Евгена. Что будет робить Евген? Это ты должен. Набирай! Не зразумели один одного. Наши футболисты уже маецца шанец у Арсенала. Хутка сысці, але парушаюць правілы. Парушаюць правілы футболисты Арсенала. Гэта быў, калі не памыляюся, номер 9 Микита Яўсюк. Памалу пачынаем разбірацца, хто тут дзе у шахце Арсенала. Хутка разгулялі штрафны, і вось Никита, ужо стой, выше, Никит. мячом наш левый оборонца Добищук. Женя, выше. Праз Владислава Далідовича на Януша, але не змог прабрацца наш капітан. І чарговае парушэнне футболістаў Арсенала. Выше, Шаля. Ось і Віталь Зигмантович удзельнічаў у гэтай розыгрышы. І тут пажар у штрафной. На шчасце, нічым гэтая атака не скончылася. Выбілі мяч нашы абаронцы за межы поля. І аут. Хутка закінулі яго футболісты Арсенала. І перахоп. Станькович, пас на Коски. Коски попереди Януш Ладуцька. Самого пас, але тут не зразумеў Коски. Потому что было парушэнне, але парушэння не было, і вольны удар Арсенала. Хутка разгулялі, і ўжо правым флангам атака каноніраў. Але першым на мячы Віталь Зигмантович.
Усё читає, усё бачить. І спокійно забирає м'яч у руки. І спробуємо розпочати нашу атаку. Януш Ладуцько на Далідовича. Далідович далі на Серого. Занадто моцно. И вообще три опорника, они играют каждый сам, вообще пустые. Ну, тренировали. Доходить мяч до Віталія Загмантовича. Ардзейчык. Ну што ж, можа гэтая атака наша атрымаецца паспяхова. Ладуцька сярод двух абаронцаў Арсенала. Пас на Коскі. Коскі далей на Давуда Рыбгаджыева. Зноў Коскі, зноў Давуд. Абгуляліся ў стенку. Станькович на жаль, не пакідае гэты мяч у полі. Чарговы аўт Арсенала. Выбиваюць мяч абаронцы ў напрамку Лісевіча, але не даходзіць мяч да дзяржынскага форварда. Коскі у цэнтры поля і парушаюць на ім правілы дзяржынаўцы. І вельмі перспектыўны штрафны будуць біць нашыя гульцы. Ну што ж, і паглядзім, хто будзе выконваць гэты штрафны каля мяча. Памыляюся, Владислав Далідович і Коскі на Міката. Ну што ж, Коскі. Пабачым, што будзе рабіць Коскі. Падача. На жаль, не зразумелі нашага японскага паўабаронцу партнёры, і гэты штрафны нічым не скончыўся. Антанович вяртае мяч на наших абаронцаў. Загмантович спокойно. Выше! Лебешчук. Жень, выше, Жень! Гардзейчык. Тут есть перспективный пас направо на Далідовича, але абгуляўся з Серым праз Коскі. А Станькович вяртае мяч на Серага. Ростик. Допускае Коскі, удар! Ващенко, добивание! Не выбиваете. Який перспективний момент був у Крумкачов. Але, на жаль, знову не шансує. Ось як зауважно, як буває у сезонах у Крумкачов, бувають такі матчі, що усё робимо, але не шансує, не йде м'яч у браму, не пішов і зараз. Такий навес. Хто буде першим? Першим були оборонці Арсенала. Але маецца шанец працягваць атаку. Антанович. Зрабіць Ягор, вяртае мяч назад на наших абаронцаў. Зноў навес у штрафную. Далідович спрабуе стрэліць. Мяч у Станьковича. Ёсць шанец. Удар. Абаронцы блакуюць гэты мяч. Антанович. І тут гульня рукой. І пенальці. І пенальці. Мы побачим пенальти у браму Арсенала. Трапляє мяч у руку. Не помиляюся, 29-му номеру дзяржынскай команды. Тут мне кажуть, подказывают, что будут глядеть вар, але видать за арбитром спрочаться и мимо, на жаль, мимо. 96-й номер, здаецца, гэта Станькович, калі не памыляюся. Выконваў гэты удар, але мяч праляцеў побач са слупком. Што ж, крыўдна, прыкра, але добра. Распачынаюць свою атаку левым флангам футболисты Арсенала. Прессингуюць іх нашыя нападнікі. Зноў мяч даходзіць да Вашчанкі. Разгубіўся, здаецца, брамнік Арсенала, але ўсё-такі, напэўна, разгубіўся, бо нічога іншага, акрамя як выбіць мяч па-за межы поля, ён не змог прыдумаць. І ўжо мяч у нашых гульцоў. Нічым не сканчаецца гэтая атака нашых, і зноў мяч у Арсенала. Ну што ж, прыкладна роўная
роўная гульня, моманты ёсць і ў тых, і ў тых. Чаго спрачацца, гэта толькі самая першая гульня. Потеря будет. Тых каманд. Усё, яшчэ будзе Передача на полметра. час Передача проходит. Куда ты рисуешь? прааналізаваць гэтую гульню, выправіць будь-якія памылкі, каб у наступных гульнях, таварыскіх і ў гульнях сезона Толчок был! выступіць як след. Дарэчы, што датычыцца турніраў, то турнір дублюючых каманд, у склад якіх уваходзіць наш сённяшні супернік, ужо лёсаванне гэтага турніра будзе ўжо на наступным тыдні. Сёлета дублі будуць. Зараз пабачым, чым скончыцца гэты наступ. Навес у штрафную і першы на мячы Януш Ладуцька. Але атака працягваецца. Навес. Зноў Януш. Спрабуем выйсці. Далідовіч наперад. Пускае Ростислава Серага, але тут Вашченко. Вылятае амаль да цэнтра поля і адводзіць гэтую пагрозу. Лісевіч тут пазмагаўся з нашым абаронцам і мяч дайшоў да Віталя Зыгмантовіча. І ён распачынае сваю атаку. Серы. А у вас официально игра или я могу? Налево ізноў жа мяч даходзіць да Віталя Зыгмантовіча. Серы. Вакол яго трое гульцоў Арсенала, але зноў мяч даходзіць да нашага Росціка. Коскія. 1 супраць 3. Не атрымліваецца яго прайсці ўперад. Далідовіч. Сань, спокойно, не Направо на Станьковича. Никита, ты этот шаг сэкономил для чего? Выходит мяч за вонковую линию, удар от брамы. До конца. Порівнянні минулым сезоном. Даже некоторые наши гульцы пошли на повышение. Практически Ян Комаров. Сёлета будзе гуляць за Саня, стой! Стой, Саша! Оршу. Вадим Фастовец. Уходи, ты Вчора залічаны за нас сёлета будзе выступаць за складзе гомельскага Паперпрама разам з іншым гульцом былога склада Крумкачоў Мікітам Аўсянікам. І яшчэ 2 гульцы будуць сёлета. Побачым, чым скончыцца атака. Мяч даходзіць да 9-го нумара, гэта Мікіта Яўсюк. І міма ляціць мяч, але трапляе ў кагосьці з нашых абаронцаў і будзе кутнік. Працягну сваю думку. 2 гульцы нашага былога склада будуць выступаць за Астравец. Гэта Глеб Краўцоў, які ўжо паспеў у перадсезонных гульнях. Скончыцца атака, падача. Забываюць нашы абаронцы, але зноў стрэл. Мяч выходзіць да цэнтра поля. Адводзяць пагрозу нашыя гульцы. Вони небяспечна, але выпраўляе сваю памылку абаронца Арсенала і вырашае гэтую сітуацыю. Гуляе з брамнікам Вашченкам. Мячом 10 нумар Лісевіч. Разгарнуць атаку, але адбіраюць у яго мяч нашы абаронцы. Ладуцька. Станькович, пас на Коскі. Далей на Януша. Януш урываецца ў штрафную. Навес, і хто будзе першым? Першым абаронца Арсенала. Не дайшоў, на жаль, мяч да галавы Ягора Антановича. І мы пабачым чарговы кутнік. Што ж, будзе падаваць Ягор Антанович.
Падача. Хто будзе першым на мячы? На жаль, паслізнуўся наш гулец. 99 номер, здаецца, гэта быў Дабішчук, але атака працягваецца. Станьковіч. Навес. На жаль, не паспявае дабрацца да мяча ніхто з нашых гульцоў. Але можа цяпер Ростислав Серы змагаецца з абаронцамі Арсенала і зноў валяць яго. Але тут ужо ўсё чыста. Не будзе другі раз арбітр паказваць на кропку, прынамсі ў гэтым моманце дакладна. Скончыў ўсё ж сваю думку. Глеб Храўцоў ўжо выступае за склад астраўца, ўжо нават голам паспеў адзначыцца. І вось літаральна пару дзён таму ўжо афіцыйна разам з ім за астравец будзе выступаць і Ілля Зайцаў. Так, наш Ілля Зайцаў, які даволі вынікова згуляў мінулы сезон, хаця і на пачатку быў заяўлены за футбольны клуб Юні Мінск, Юнікс Лапс, але згуляў толькі одну гульню і вярнуўся да нас. Выше, Шаля, выше! Шаля, выше! В мінулым сезоне забіў 7 галоў у складзе нашай каманды, але кожны з іх на вагу золата. Асабліва той самы хітрык у гульні з мёрамі. Што ж, дзякуй Ілюе. Зараз пабачым, чым скончыцца атака. На жаль, не дабіраецца да мяча Ростислав Серы. Пад мае словы, Станьковіч вельмі небяспечна прастрэльваў, але не дабіраецца да мяча Ростиславу. Играй выше! Тут не поверишь у старые прыкметы, што яшчэ пару такіх загубленых момантаў і давядзецца ісці ставіць свечку за паспяховасць Росціка Серага, хаця б калядную свечку для торта. Януша на Станьковича. Перахопліваюць мяч футболіст Арсенала, і нічым не сканчаецца гэта атака. Добра гуляе Давуд Рыбгаджыев. Праз цэнтр ідзе атака Арсенала і вельмі небяспечны. Будзе прастрэл. Добра гуляе Ягор Антанович. І чарговы кутнік. Калі не памыляюся, гэта ўжо трэці кутнік Арсенала. Калі памыляюся, папраўце мяне, калі ласка. Падача. Хто будзе першым на мячы? Першы Віталь Загмантович. Здорова гуляе, кулаком выбівае мяч за межы штрафной пляцоўкі, але атака кананіраў працягваецца. Таксама хутка захлынаецца. Станькович кідае наперад Ростислава Серага. Ростик! Давай, бяжы, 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 бяжы. Урываецца ў штрафную Ростик і, на жаль, зноў чагосьці не хапае. Ну што ж гэта такое? Гэта ўжо, напэўна, як нейкая хвароба. Вось у медыцыне маецца шмат сімптомаў, названых у гонар, так сказаць, ці імёнамі розных людзей. А ў нас у Крумкачах, здаецца, з'явіўся сімптом Росціка Серага. Прынамсі, у перадсезонных гульнях дакладна, што ўжо столькі момантаў мае наш нападнік, але чагосьці не шанцуе. Ну што ж, але чарговы кутнік, Коскія. Падачы, хто будзе першым? Першы абаронца Арсенала. Лісевіч. Спрабуе распачаць сваю атаку і звальваецца мяч з нагі. Лисей, ты сюда должен бежать, подпережать, что там делаешь? 8-га нумар Арсенала і будуць укідаць нашы гульцы. Давуд Рыбгаджыев. Кідае мяч на Серага. Такая пасна Давуда. Давуд. Алена Далідовіча. Нічым, на жаль, гэта атака не сканчаецца. Ардзейчык скідае мяч на Давуда Рыбгаджыева. Давуд. Добра змагаецца Давуд Рыбгаджыев. Адбірае гэты мяч і Ростислава Серага і выходзіць за межы поля. Не змог апрацаваць яго наш 45-й нумар.
І чергова спроба почати атаку у Арсенала. Выше, убегай! Тож, спробував утячи сам насам з Зигмантовичем Микита Лисевич, але Давуд Рыбгаджиев здорово згуляв і вибив м'яч за боковую. І що тут? Порушення правил. Порушають правила наші оборонці і вже побачимо перспективний штрафний у виконанні футболістів дзяржинської команди. Лёха, шайба! Шайба! Еще дальше уйдите! Микита Лисевич. Ще за все буде подача. Ще за все буде подача у штрафную. Так, подача йде і першим Віталій Зигмантович недокладно вибиває м'яч і виправляє свою помилку, забирає м'яч в руки і спробує почати вже свою атаку. Хутенько кидає м'яч на Єгора Антоновича. Антонович. Але, коли не помиляюся, це 39 номер Цвятков. І знову вже від дзяржинців виходить м'яч за межі поля. Розгуляли аут. З оборони Далідович вертає м'яч на Януша. Коски. Далі на Давуда. Здорово скидає назад на Коски. Януш змагається з Микитом Євсюком, але передає пас на Далідовича. Лата покидає м'яч. Коски далі на Станьковича. Станькович. Навес. Хто там? Там нікого, там тільки Ващенко. Знову ж нема кому замкнути цю передачу. Починають свою атаку. Шаля, отскочи! Левым флангом футболиста дзяржинской команды, але прогуляє Станькович, отбирая мяч. Антонович. Нічим не скончилася гэтая перадача. Ну, вже розпочинається атака Арсенала. Лисевич сунувся до своєї, можна сказати, штрафної. Опустився. Дальше налево. Нічим не скончилася гэтая передача. Уже Крумкачы спробують розпочати свою атаку, яка так само, до речі, нічим не скончилася. Вельми моцно був пущений м'яч, а Коски не поспел. Рыбгаджиев вигулявся з Гардейчиком. Євген. Ось, як ми можемо бачити, на трибунах завзятого Крумкачов розпочинають свої традиційні крили. Так, ми бачимо, присутнічає сьогодні підтримка нашої команди. Гонять свою команду вперед. Але поки що не шансує нашим футболістам. Моменти є, а ударів нема. Ну що ж, помалу підходить до скінчення перша полова нашої сьогоднішньої зустрічі. От на хвилина 39-та іде лік по-ранейшаму 0-0. Хоча вже неоднойчы могли Крумкачы яго змяніць. На жаль, нічым не сканчаецца гэтая перадача Давуда Рыбгаджиева наперад. І мяч у Ващенкі. Моцно выбивае мяч брамнік Арсенала.
І перший на м'ячі Євген Гардейчик. Давуд Рибгаджиев супроть яго. Нападник Арсенала. Левым флангом пробует распочать свою атаку канониры. На центр, на Лисевича. Лисевич. Подача в штрафную. Але, на жаль, нікому. На жаль, для Арсенала, вядома, нікому не атрымалася добрацца до мяча, і ўжо атака Кункачоў. Давуд Рыбгаджиев адпыляўся з Гардзейчыкам. Гардзейчык налево. Снова атрымлівае Гардзейчык мяч. Што будзе рабіць Євген? Правы варыянт на Давуда. Атрымлівае Давуд мяч. Вгуляўся Далідовичам. Все-таки 96 номер это Далідович, як я яго адразу не пазнаў. Зноў мяч даходзіць да абаронцаў нашай каманды. Ладуцька. На правым флангу. Спрабуюць левым флангам. Флангам прайсці, чым скончыцца гэта атака. Не сканчаецца, але мяч у нашых. Ладуцька. Удар міма. Зноў жа размінуліся мяч і брама. Прытым размінуліся даволі дакладна. Как ты принимаешь, Саша? Дурак, ну ты принимай вперед, Саша! Черговий аут. У виконанні футболістів Арсенала ми побачимо. Лисевич. Але добре гуляє Гардейчик. Збирає Євген м'яч і праз Януша Далідовича знову Євген атрымліває м'яч. Доводится мяч до Давуда. Давуд, на жаль, вельми моцно. Януш не поспел. Где-то! Да нижняя треть уже, он не может так кричать спокойно. Легко обороняться. Поднимайся, Артем! Моцно выбивая мяч. Брамник Арсенала Артем Ващенко. І вельми небяспечная атака. Удар. Перший Віталь Загмантович на мячы. Усё бачыць, усё чытае. І зноў спрабуем пачаць сваю атаку. Серы абгуляўся з Коскі. Цяжка нашаму японскаму абаронцу, паўабаронцу. Хаця ён і неяк у абароне гуляў, калі мне памяць не здраджвае. Але ён усё ж такі паўабаронца. В некаторых матчах нават нападнікам быў. Ось памыляецца, здавалася б, абаронца Арсенала, але хутка выпраўляе сваю памылку. Далідович. І, на жаль, не можа прыняць адразу мяч Ростислав Серы, але аут на нашу карысць. Давуд Рыбгаджиев будзе кідаць мяч за бакавой. Януш зноў з Давудам. Зноў Януш. Коскі. Адзін супраць двух, але ўсё чыста. І вельмі небяспечны контрнаступ Арсенала. Лисевич. Уже ў штрафной. Супраць яго Євген Гардейчик. Пас, удар. Движение подает, да нет. Віталь Загмантович ратує браму.
Он не может обидеть. Посмотри, он даже не может обыграть. Он всегда обыгрывал 1-1. Всегда выигрывал. Постоянно, не сильно. Черговий кутник у виконанні Арсенала. На опошній, здається, хвилині першого тайма. Нечто незрозуміле. Ми зараз побачили, послизнувся 8-й номер Арсенала. І м'яч зайшов за вонкову лінію. Крумкачі починають свою атаку. Давуд. На жаль, зрозуміли з Владиславом Давидовичем 1-1 і доходить м'яч до штрафного Артема Ващенки. Моцно вибиває оборонник Арсенала м'яч наперед. До речі, так само хутко, як він його вибив, то м'ячом оволодали наші оборонці. Ардейчик. Давуд. Влад Давидович. Тягне м'яч. Не отримлюється удар у наших, на жаль. Давидович знову, м'яч звалюється з ноги. І чий м'яч? М'яч Крумкачу. Лодка разгуляли. Януш. Левым флангом. Знову ж не атрымліваецца Ростислава Серага прыняць гэты мяч, і зноў жа Арсенал арганізуе сваю атаку. На газоне апыняецца Лисевич, і гэта парушэнне правілаў. Хутка разгулялі мяч кананіры. І ўжо на месцы свістаць аб сканчэнні першага тайму, бо мы бачым уже час асноўны, здаецца, сышоў, але, напэўна, апошняя атака Арсенала, чым яна скончыцца. Мітусня ў штрафной, але выбівае мяч Давуд Рыбгаджыеў, малайчына Давуд. І гучыць свісток аб сканчэнні першага тайма. Адпачнем хвілін 15 і вернемся з вами на футбольное поле спартового комплекса Гурганы, каб сачыць за другой паловай гэтай гульні. Да сустрэчы.
Сябры і аматары футбола, перапынак сышоў і вітаю вас на другім тайме таварыскай гульні на полі спартовага комплекса Груганы паміж камандамі Крумкачы Мінск і другім складам Арсенала горад Дзяржынск. Пасля першага тайма лік 0-0, хаця было некалькі момантаў як у той, так і ў іншай каманды, каб змяніць гэты лік, але што маем, то маем. Падчас перапынку ў складзе футбольнай каманды Крумкачы адбыліся 4 замены. Поле пакінулі Давуд Рыбгаджи, нумар 8 Давуд Рыбгаджиев, нумар 10 Коскіна Міката, нумар 45 Ростислав Серы і нумар 96 Евген Останькович. І замест іх, як ми бачимо, Коски на полі. Даник, вот мяч возьми. Мы с тобой, сколько ты нас раз крутишь? Вместо их на поле вышли Алексей Баранов, Микита Кухтик, В одной игре 3. Владислав Морозик и Артем Воронкович. Ну что ж, побачимо, мабуть, у другім тайме атрымаецца у команд змяніць лік. Прынамсі, спадзяемся, што атрымаецца гэта ў нашай каманды футбольнага клуба Крумкачы, чаго чакаем і мы, і заўзятары, якія зараз памалу збіраюцца на трыбунах спартовага комплекса. Накрывай, Шурук, накрывай! Накрывай! Значит, доходит до Слава Загмантовича. Детская резко пачалі футболисты Арсенала, але все спокойно. Кухтик. Не твой игрок там был. Загмантовичем. И порушают правила Сразу поднимайся. футболисты Арсенала на Шайбак, забирай дается его это игрока. Владислав Морозик. С Коски обгулялись. Тут пишут у текстовой трансляции, что Коски сышоў с поля, хотя, как мы бачим, Коски на поле застался. Будем где замест кого? Не помыляюсь, это замест Владислава Далидовича вышел на поле уже Владислав Морозик. Там бачим атаку левым флангом. Антонович спрабуе обгуляться с Коски. Доходит мяч до нашего японского паўабаронца, але на варце абаронца Арсенала и адбірае гэты мяч. Коски на левым флангу. Ці будзе прастрэл? Прастрэл. Хто будзе першым на мячы? Першы абаронца Арсенала. Кук, страхуй. Киря, нагрей при этом. Чуецца команда Віталя Загмантовича, але першы на мячы не Кухцік, а Влад Даўбішчук. Зноў жа атака Арсенала. Першым зноў на мячы наш брамнік. Спакойна, зараз трэба перавесці дух, распачаць сваю атаку, але, на жаль, памыляецца наш гулец. І зноў жа наступ Арсенала. Не трэба такія памылкі, але добра, што гэтую памылку хутка выпраўляем. Коски. Антонович на левый фланг. Я прапаную себе Морозик, але не бачыць яго Ягор. На шчасце, гэтая атака таксама нічым не сканчаецца Арсенала і будуць уводзіць мяч футболісты Крумкачоў. Ранкович змагаецца з абаронцамі Арсенала, але адбіваюцца кананіры.
Пас. Закидают уперед. Шмульцов. Пожар у штрафной, але брамнік Арсенала на месцы. Не дае адзначыцца нашим гульцам, хто аднесці гэта Артём Баранкович. Пад нумаром 14 выйшаў на поле. Што ж, як ужо і казалі ў перапынку, наша команда абвясціла конкурс каментатараў. Калі у вас добрая дыкцыя, веданне футбола, магчымасць хадзіць на гульні, падтрымліваць каманду, магчыма яшчэ і выступ і досвед публічных выступаў, таму міласці просім, запаўняйце заявку на Google форме і магчыма менавіта вас у сезоне гэтага года мы зможам пачуць на трансляцыях гульняў футбольнага клуба Крумкачы. Мы бачым, атака ідзе правым флангам. Бяспечны прастрэл. На жаль, як здаваўся, але і такі ўжо апынуўся небяспечны для абаронцаў Арсенала і ўжо распачынаюць сваю атаку кананіры. Толпа! Здесь мяч за межи поля. Илья Алексеевич там! Знову же. Право. Порушая правила гулец Арсенала. Илья, хорошо просили. Гулец Арсенала, как оказывается, порушая правила, это Иван Будник. Хутка разгулялі штрафны, але які нічым не скончыўся. І зноў жа в атацы. Футболісты Арсенала. І Ягор Антанович будзе ўкідаць мяч за бакавой. Отгулялись. Ничего, посмотри, желание у молодежи сколько. Не то, что эти-то. Леха, мы в других. Левым флангом ідзе атака Арсенала, але добра гуляюць наши абаронцы і спраўляюцца. Так, поправили это. Константин Цвятков сышоў з поля. Замест яго на поле вышел Алексей Баранов. Колпак, ну войди между. Навес, хто будзе першым? Першым нікога няма. Наш брамник спокойно все контролирует. Колпак, если там никого нет, Сейчас пускай не вешает, низом ходи. распачать свою атаку. Антанович. Пас на Коске. Коске. До Баранковича эта передача не дошла. Але Ягор отбирая мяч. На Коске. Коске. Баранов прапануе себе, але не доходит мяч до Алексея. И перехопливает мяч футболисты Арсенала. И маецца шанец выйти в контрнаступ. Антанович. Здорово, здорово. Разобрался за оборонцем. И пас на Коске. Коске. Пас дали на Баранова. Баранов. Антанович, знову Алексей. Вертае мяч на Кухтика. Микита. Что будет зарабить далей? Пас направо. Вытягнул на себе оборонцу Владислав Морозик, але атака хутка перапыняецца. Баранов, Алексей. Пхае мяч наперад, на Коске на Микату, Коске. Далей налево на Антановича, Ягор. Илья, выше, Илья. Вертае мяч на Коске. Что будет зарабить наш самурай? Пас на Баранова. Баранов, пас на Януша Ладуцьку. Януш, направо на Воронковича. Артем. Что будет зарабить Артем? Выходит в штрафную, удар. Вышей
папярычны ляціць мяч. Чарговы момант у наших хлопцаў, але зноў жа не пашанцавала. Получал. Пусть центральный, и ты выдвигайся. Сигма, ищи, Сигма. Не зразумелі адзін аднаго футбаліста Арсенала, і мяч зноў даходзіць да нашай брамы. Спокойно вгуляўся з Коскі. Скажи ему. Коскі. Даня, раньше голову поворачивай, понял? Смотри, как на поле. Бесчукон, Бесчук на Баран... А гэта Варанкович. Цьому вось уже зноў. Атака, якая нічым, на жаль, не сканчаецца. Алексей Баранов спрабуе перахапіць, але пролятае міма. Данил, спокойно. Твою мать, задолбал. Нервуецца трэнер Арсенала, яго можна зразумець. Не разумеюць адзін аднаго гульцы, не рэалізоўваюць яго тактычныя камбінацыі. Поднимайся, Митя. Але зноў жа ідзе наступ левым флангам кананіраў. Нічым, на жаль, для іх не сканчаецца, і рымкачы распачынаюць сваю атаку. Баранов. Так, з нейкай такой мудрагельстай фрызурай Алексей Баранов, не адразу яго пазнаў. Але так, гэта ён, наш цэнтральны паўабаронца. Дыспетчер нашай гульні у леташнім сезоне. Илюха, смотри, Усе атакі ішлі праз яго. І што цяпер? Варанкович, навес, хто будзе першым. Баранов б'е. Зваліўся мяч, на жаль, з галавы ў Алексея. І чарговы змарнаваны момант. Чарговы змарнаваны момант у наших хлопцаў. Буднік выпускае мяч за бакавую лінію. Сигма, Илья, помогайте. Антанович хутка закідае на Варанковича. Артём прапануецца Беладуцькай намыкаты, але Артём знаходзіць Алексея Баранова. Далей праз Коскі зноў да Артёма вяртаецца мяч. Прессингуюць абаронцы Арсенала. Нашага японскага паўабаронца, але пас на Варанковича, далей на Антановича. Ягор, што будзе рабіць Ягор? На жаль, не даходзіць пас да Януша Ладуцкі. Эта атака нічым не сканчаецца, але пачынаецца новая. Кухцік. Не Кухцік, это Гардзейчык. Илья, выше. Гардзейчык. Баранов, зноў Гардзейчык. Падняўся наш Яўген. Але не даюць прайсці ў штрафную. Марозік. Пас на Гардзейчыка. Яўген спрабуе стрэліць, але мяч трапляе ў абаронцу Арсенала. І нас чакае чарговы кутнік. І зноў жа ідзе падаваць гэты кутнік Ягор Антанович. Падача. Хто будзе першым? Першы абаронца Арсенала. На жаль, гэты кутнік нічым не сканчаецца, але є шанец пачаць новую атаку. Коскі! Моцна пасылае мяч у напрамку штрафную Арсенала, але там нікога з крумкачоў няма. Там толькі брамнік Арсенала. Левым флангам распачынаюць свою атаку кананіры. Кухцік. Выбіваюць мяч абаронцы і пачынаем новую атаку. Баранов. Далей на Коскі. Край гони, колпак. Кухцік. На Баранова. Зноў Кухцік. Гардзейчык. Пропускае мяч Варанкович. Не зразумеў ён нашага абаронцу. І чарговы аут у выкананні футбалістаў дзяржынскай каманды. Добра, адабралі мяч.
Маецца шанец расстрелить Морозик. Кладется под удар. Кладется под удар оборонца Арсенала. И нас чакае чарговы кутнік. Ну что ж, патрабуюць голу заўзятары. Не толькі заўзятары. Все уже зачакаліся галоў Крумкачоў нават у гэтым матчы. Тут змена у складзе Арсенала. Пакідае поле. Это гераічны абаронца, які сабою спыніў прастрэл нашага ўлада Морозіка. Зараз гэтая маленькая пауза надолго працягваецца. Свісток, ну што, падача. Хто будзе першым? Зноў жа першы абаронца Арсенала. Але ёсць шанец зноў сваю атаку працягваць. Ягор Антанович змагаецца за мяч супраць 7-го нумара Арсенала. Добра, адбірае мяч. Штрафную, хто будзе біць? Ну, ці будзе удар? На жаль, яшчэ Антанович. Мяч у Морозіка на Антановича. Няма часу качаць мяч, трэба біць. Удар! Ай, на жаль, не пашанцавала нашим хлопцам. Хто гэта біў? Здаецца, гэта Яўген Гардзейчык рабіў удар. Але зноў жа міма. Зноў жа міма. Тут плячом Сем Воронкович прэсінгуюць, нашы прэсінгуюць, але адбіваюцца пакуль што кананіры і нават сваю атаку арганізоўваюць правым флангам. І хто тут будзе першым? Першым. Ніхто тут першым не паспявае, а мяч застаецца ў Крумкачоў. Даня, ну сколько можно, одно и то же. Кухцік. Пас направо на Яўгена Гардзейчыка. Яўген. 99-го нумара, здаецца, гэта Канапляник. Ну, ці будзе удар? Антанович! Зноў абаронца падстрайваецца пад гэты удар і не дае забіць, але атака працягваецца. Удар Морозіка! Зноў жа абаронцы і брамнік Арсенала паўстаюць на шляху гэтага мяча. Подціснули наши гульцы каноніраў на сваёй палове поля. І ўсё, здаецца, ёсць, усё, але няма толькі аднаго галоў. Шаклянік. Два мяча на поле, але один мяч хутка адбіраюць. Коскі тут не разабраўся. І тут уже, але здорово гуляе Владу Бішчук. І зноў мяч у Крумкачоў. Коскі. Бішчук. На Канапленка. Зноў даў Бішчук. Лоба! Коскі. На двух центральных Т1. Не давай развернуть. С собой наши оборонцы. Кухтик. Баранов. Одразу один дотык на Гардзейчыка. Але Яўген паслізнуўся, тут не ўтрымаў мяч і зноў жа. Так, а тут уже парушэнне правілаў. Парушаюць правілы нашыя гульцы. Здаецца, 99-й нумар, адзін з гульцоў на праглядзе. Калі не памыляюся, гэта Андрэй Канапляник, калі памыляюся, папраўце мяне, калі ласка. Даволі хутка разгулялі гэты штрафны, але нічога не змаглі
забить. И ну, уже мяч у наших гульцов. Это недокладно отдал Евген Гордейчик. Але таксама недокладно згулялі супернікі. І вось уже зноў спрабуем арганізаваць атаку. Морозик. На жаль. Влад уже захопіць гэты мяч. Гордейчик. Здорово, здорово разбирается с двумя Мань, поменяйся, Лёха! гульцами, але, на жаль, выпускае мяч Дай бас! за межи Право, поля. поменяйся, Мань! Давай быстрее, Маня, к игроку! Маня! Балбес, блин! Добра, добра гуляе Морозик. У нас уже зноў Влад з мячом. Пас на Баранова, Баранов, чтобы заробить Алексей. Рухаецца далей на Морозика, Влад. Трэба вешаць. Адтае мяч на Ладуцьку, Януш. Адгуляўся з Гордейчыкам, зноў Морозик. І збіваюць яго футболисты Арсенала, и будет штрафны. Но у нас подвойная замена. Заходит с поля Коскина Миката и Януш Ладуцька. И замест их что ж, поглядим, чем скончится гэты штрафны. Подача, это удар. И, на жаль, ничем не скончается гэты штрафны. Стрэліў адразу по браме Ягор Антонович, але зноў жа мимо, зноў жа не шанцуе. Здорово! Ищи сам, ищи. Двигайся сам! Я не удал, конечно. Алексей Баранов. Напляніка што будзе рабіць? Сам! Яшчэ не сканчаецца гэтая атака, і ўжо Арсенал ідзе ў сваю. Киря, поспешил сам. Але таксама нічым яна не сканчаецца. Толпа, в атаку активнее, да, подключайся. Если мяч сюда, нападающий, ты берись, Решение принимаешь. Антонович. Точно до Бішчука. Один. Чарговы аут. Выкананне Крумкачоў і зноў жа Ягор Антонович. Баранов. За працягу ўжо 2, нават не 2, а 3 гульцы, але спакойна разабраўся Алексей і праз апошнюю мяжу абароны нашага брамніка. Иди, луп, актив, Киря. Антонович, далей на Воронковича, Воронкович, Артем, что будет? Вертая Антоновичу, Ягор. Баранов. Нас на Гордейчика, Гордейчик, вертая мяч на Кухтика, Никита. Морозик. Кухтик, Гордейчик. У адсутнасць Януша Ладуцькі менавіта ён, капітан нашай каманды сёння. Подача наперад. И кто будет першым? Першым брамнік Арсенала. Ну что ж, як мы бачым, у нас рыхтуецца зваротная замена. Рыхтуецца выйсці на поле Ростислав Серы. И таксама мы бачым, что под 5-м нумаром рыхтуецца з'явіцца на поле Данила Дорожка. Памятаем мы гульню Данилы за нашу команду позалеташнім сезоне. На перадсезонных гульнях таксама адзначаўся і ў сезоне таксама. Перадсезонная гульня з трактарам на спартовым комплексе Октябрьскі, дзе ён зрабіў хет-трык. Эту гульню я таксама меў магчымасць каментаваць, дапамагаючы нашаму славутаму каментатару Крумкачоўскому Алексею Борисевичу. І вось
А вось летась у той самы трактор Даніла і перабраўся і ўжо выступаў супраць нас. Хаця ў перадсезонных гульнях таксама выходзіў на поле і нават забіваў на гэтым самым поле супраць, калі не памыляюся, футбольнага клуба «Гарадзея». Тады ён дублем адзначыўся. І вось зноў ён рыхтуецца выйсці на поле. У нас між тым зноў такія перакідоны мячом на палове. Не Крумкачоў, Арсенала. Тут рыфмы не будзе. Морозик правым флангом. Прасоўваецца ў штрафной, але, на жаль, усіх абаронцаў Арсенала яму прайсці не атрымалася. Думай! Вострая подача на правый фланг, але там Ягор Антонович. Здорово гуляе наш 97-й номер и выбивая мяч за боковую линию. Леха, вот так пробуйте, смотри, через вратаря, потом у нас пространства много, да? Молодец. Принимай так, чтобы мог сыграть с вратарем. Добра гуляют наши молодые гульцы, и уже есть магчымасць зноў пачаць нашу атаку. Морозик направо на Гордейчика, Яўген. Далей Яник обгуляўся с Воронковичем. На газоне гуляць Арсенала, але мяч у канониров, таму гульня працягваецца. Подача. И кто будет первым? Первым Кухтик. Хотел сказать Кухацковолец. Не, Кухтик. Кухацковолец давно уже Осиповича гуляет. Калиню молодечня. Знову уже порушение правил. Порушаюць правілы футболісты з Дзяржынска, і чарговы штрафны, калі мяча Яўген Гордейчык хуценька разгуляў з Алексеем Барановым, і ёсць магчымасць пачаць нашу атаку. Антонович злева. Мяч. Баранов. Так, да, здорово. Пас на Антоновича, Ягор. Ён ужо каля штрафной, пас. Хто будзе першым да Воронковича, на жаль, не даходзіць мяч. Ёсць магчымасць у Арсенала сысці ў контрнаступ. А тут уже парушаюць правілы нашыя гульцы. Уже парушаюць правілы нашыя гульцы. И показывая арбитр, что крыху назад трэба змясціцца, каб выканаць гэты штрафны. Ну что ж, магчыма, у ближайшей паузе адбудзецца подвойная замена. Бяспечна, вельмі небяспечна. На левый фланг ідзе атака. Навес, але добра гуляюць нашы абаронцы. Гэта Мікіта Кухцік, але атака працягваецца. Кроме тебя забивать некому, помнишь? Мимо ляціць мяч. А у нас між тым подвойная замена. Зноў жа на поле з'яўляецца Ростислав Серый. Где должен стоять? Луба, где должны стоять? Луба! И з'яўляецца на поле Данила Дорожка. Киря, Ягор Антонович с поля сыходзіць. Ну, вы прессингуете, шире! Где ты должен быть? Ну что ж, давайте побачым на вяртанне Мицельский, ты где? Данила на поле. Мицельский там стоит. І Ростислава таксама. Мабыць, атрымаў установу ад Владимира Фомича Бушма, і тут прострел Морозика. Адбіваюць абаронцы. Зноў Воронкович. Зноў трапляе мяч у абаронцаў. Але атака працягваецца. Гордейчык. А тут ужо парушаюць усё ж правілы нашыя гульцы. Яўген Гордейчык кажа, што гульнявы момант, але все-таки парушыў правілы, адмахнуўся ён ад 17-го номера Арсенала. І чарговы штрафны. Добра адгуляліся. Дорожка.
Раз на Морозіка. Морозік далей на Баранова спрабуе, але вельмі моцна не дабіраецца наш другі. Сёння другі нумар да мяча. І зноў жа мяч у абаронцу Арсенала. Киря, если мяч там, можешь идти между двумя освободить. Зачем твою такую передачу вверх? Бачым, што заціснулі футбалісты Крумкачоў, футбалісты Арсенал на сваёй палове, але агрызаюцца кананіры. У нас між тым 30 хвілін другога тайма ўжо прайшло і небяспечная атака Арсенала. Чым скончыцца гэтая атака? Прастрэл. Хто першы? Першы Расціслаў Серы. Отбор! Сунуўся ў За белый! За... абарону. Лічыць, што было парушэнне, але суддзя маўчыць. Серы. Выше! Выше, Илья! Баранов. Твой, Илья! Литва выше, Литва выше играй. Конечно, выше, он упал. Значит, на Тазушчука. Далей на Морозіка. Морозік. Што будзе рабіць Улад? Далей. Белый ниже! Разгортваецца атака. Добра гуляе наш 96-й нумар. Спрабуе навесіць, але трапляе мяч у гульцу Арсенала і спрабуюць ужо кананіры арганізаваць сваю атаку. Зразумела, чым не зразумелі адзін аднаго. Почему ты левой ногой мяч ведешь? Ну набирай. Футболіст Арсенала. І што тут, жоўтая картка? Каму? Справа идет, левой ногой, с левой идет правой ногой. Киря! Есть, бей! Ну, з наших абаронцаў. Белый! Нашему брамніку затрымку гульні. Бой, Дима! Так, на думку арбітра, наш брамнік вельмі доўга уводзіў мяч. Баранов. Зноў Алексей з мячом. Злева прапануе себе Расціслаў Серы. Можно встречать! Ці бачыць яго Алексей? Не, ён бачыць Владзіслава Морозіка на супрацьлеглым флангу і Улад спрабуе заходзіць да штрафной. На жаль, не атрымліваецца. Усе абаронцы, нават паўабаронцы Арсенала у сваёй штрафной і не пускаюць гэты мяч. Што ж, можа левым флангам Серы, Воронкович. Литва, не надо к нему лезть! Вид, не Мяч лезь! на Серага, Ростик. Адгуляўся назад. Не даюць сёння падысці нашим гульцам да штрафной. Хаця моманты маюцца. Раньше, Добра гуляюць наши гульцы. Где ты при прессинге находишься от ворот? Когда? Выбіваюць гэты мяч за межы поля. Киря, где-то раньше, смотри, в одном... Бачаюся. Маленькія тэхнічныя нязручнасці. Под него! Двигай! З цэнтра Быстрее, Тима, быстрее! ідзе наступ. Шуруп, входи в штрафную! Налево. Литва, подбор! Бяспечна заходзіць футбаліст Арсенала ў штрафную. Выбівае мяч. Улад Морозік вярнуўся і дапамог. Кухцік збівае мяч галавою за штрафной, але атака Арсенала працягваецца. Некая спроба на стрэл, але добра спраўляецца наш брамнік. Ось уже спроба нашай атакі. Артём Воронкович надваёвае гэты мяч. Што, штрафну на дорожку, Даня. Сейчас налево удар. Зноў жа не шанцуе. Ну як так? Саба, смотри, игрочка, право-лево голову!
Иди. Хороший. Боротьба за м'яч. Тут Серый. Баранов перший добирається до м'яча. Ничего, спокойно. Спокойно. І черговий аут у виконанні наших гульцов. Гляджу на свой годинник. Застаецца прыкладна хвілін 10 до сканчэння гэтай гульні. А лік па-ранейшаму 0-0. Баранов. Раз надаў Бешчука. Здаецца, гэта ён. Серый. Своим киля, да. Але левым флангом. Лид. Дзейчык, пас на Баранова. Адгуляўся з Кухцікам. Морозик. Владзіслаў, пас далей. Прастрэл. На жаль, нікога няма, каб гэтую перадачу замкнуць. Але атака працягваецца левым флангам. Серы. Падача. Але пад гэтую падачу падстроўваецца абаронца Арсенала і ўжо кананеты распачынаюць сваю атаку. Правда, нядоўга, як кажуць, музыка грала. Мяч гэта перахоплены быў гульцамі Кранкача, але таксама нядоўга не валодалі і парушэнне. І жоўтую картку атрымлівае наш 29 нумар. Небяспечна збіў гульца суперніка і ёсць шанец пачаць сваю атаку футбалістам Арсенала. Уже и входи, оставь Сабин место, иди уже и входи, забивай, Кирилл. Фера есть. Помыляются футболисты Арсенала. Ёсць шанец свою атаку арганізаваць. Морозик на Воронковича, зноў Морозик. І он уже ў штрафной. Пас на Баранова, Алексей, стрэл! І зноў міма. Ну, можна задаць пытанне, ці заб'юць калі-небудзь нашыя гульцы. Это уже просто нейкі сімптом Крумкачоў, ці сіндром Крумкачоў. Евген Гардзейчык сыходзіць з поля. Самы наш паглядзе пад 66 нумаром. Мяча наперад. Пробует с левым флангом. Арсенал организовать свою атаку, але Никита Кухцик стоит на шляху мяча, его не пройдешь. И Морозик. Гуляўся з партнёрам, зноў Владзіслаў. Дуже моцна. Пас яму пайшоў. Падай! Маня! Ужо крычаць «падай» з лаўкі Арсенала. Знаходжуся побач. Толькі застаецца зразумець, у чый адрас гэтае было слова «падай». Ці сваіх, каб опускаліся, ці здзек з нашых, каб... Хутчэй за ўсё сваім. А тут уже парушаюць правілы на Ростиславе Серым і ўжо зноў маецца шанец распачаць сваю атаку. Чарговы стандарт. Гуляўся з Барановым. Алексей, памыляецца наш паўабаронца і даруюць нас футбалісты Арсенала. Марнуючи такую перспективную на такий позірк атаку. Кажуть, не поспели набыть, як уже стратили. Это сапраўды так было. Это не товарыская гульня, некая официальная гульня. Здесь не финал.
Бо барацьба ідзе на кожным не тое што метры, на кожным сантыметры поля. Угловой? Угловой, Лёх, не? Аут. Ну, толькі аут. Заменку можно нам? Луба! Хацелі спадзявацца футбалісты Арсенала, што гэта кутнік, але не, гэта толькі аут. Не ведаю, каму кінуць. Усе футбалісты Арсенала накрытыя. Подача. Чым скончыцца, нічым не сканчаецца подача. Зноў жа спрабуем распачаць сваю атаку гэтым ударам ад брамы. Гляджу на гадзіннік, прыкладна 5 хвілін застаецца до конца, і тут небяспечна вельмі. Як жа прапусцілі нашы абаронцы, і зноў стрэл. Адбівае Кухцік, малайчына Мікіта. Адназначна лепшы. Адзін з лепшых гульцоў на гэтага матча, хаця і гуляе толькі тайм. І ўвогуле абаронцы нашы вельмі добрыя. Некаторыя нават яшчэ і забіваюць, як, напрыклад, той жа Гардзейчык. Ну, ўжо падача. Пад мае словы, Арсенал чарговы раз навешвае штрафную. Шуруп, играй! Хто тут? Вратарю, Шуруп! Ледзь не памыліўся. Наш брамнік. Гэта не Загмантович, гэта ўжо Кузьбар. Цяпер я памятаецца летась, калі ён таксама праходзіў прагляд у нашай камандзе, яго палявым гульцом запісалі. Давай, прием, давай! Не тормози! Прибивай его! Иди! Зноў стрэлу. Уже на месцы Кузьбар. Будем пачаць чарговую атаку. Марозик недакладную перадачу аддаў. Иди, Илья, иди! Таць брамніку. Добра, Кузьбар знаходзіць Варанковіча. Артём прорываецца, пас на Марозика. Владислав, што будзе рабіць? Вісіць на ім абаронца Арсенала, але паспеў аддаць зноў на Варанковіча, і ўжо Артём нічым. У Артёма гэты момант нічым не скончыўся. Як казаў адзін з расійскіх каментатараў, пабудзіце мяне, калі ўсё скончыцца. Хочуць все галовы, але пакуль не атрымаецца. Ну, можа, зараз у гэтай атацы. Прорываецца наш 29 нумар. Це серы, Варанковіч, Баранаў. Парушаюць правілы на Алексей, зачапілі яму за ногу. Так ты двигайся с мячом сам! Входи в центр, вправо, влево! Чым гэта не шанец, каб все-таки напрыканцы сустрэчы адкрыць лік у гэтай гульні. Ну што, і каля мяча Алексей Баранаў, Ростислав Серы. Як то кажуць, хаця б нам сюды кагосьці з нашых трэціх нумароў. Ці Мікіту Аўсяніка, ці Сергея Васильевича Казеку, але Мікіта Аўсяніку папер прамі, а Сергей Васильевич Казека ўжо памочнік. Ну і што тут? Ёсць! Ёсць гол! Нарэшце запхалі мяч нашых гульцоў браму, нарэшце гэта брама скарылася. І калі не памыляюся, гэта Даня Дорожка. Так, Даня Дорожка. Яго пішуць нашыя гульцы. Это ён выйшаў і забіў. Ну што ж, хаця б пад канец гульні стала крыху весялей, разварушыліся заўзятары. Ну што, час яшчэ ёсць, чакаем, як гульні згарадзее, мабыць, на дубль зойдзе наш Даніла.
Быстрее! Она как-то в топ миллион. Топ-5. Несите мяч. Здорово. Не змог добраць мяч наш. Ну і тут хацеў зайсці на дубль, але вельмі моцна Артём Воронкович аддаў мяч на Даню і не паспеў наш нападнік да мяча. Серы. Дима, до конца, Дима, нет. Баранова абгуляўся. Ухцік. Зноў серы. Мяч далей направо. Правым флангом спрабуюць гэтую атаку. Дорожка спусціўся да сваёй штрафной. Ухцік. Добра, гуляе наш 96 номер, пас на дорожку. Даня далей на Морозика, Улад. Што будзе рабіць Улад? Выходзіце удар. Які стрэл! Які стрэл! Улад Морозик! 2-0. Вось тое, чаго мы чакалі ад Улада Морозика ў мінулым сезоне, калі ён за нас выступаў, але занадта доўга ў яго не ладзілася. Хаця ў перадсезонных гульнях ён забіваў, ну, хаця не ў кожнай гульні, але праз гульню дакладна. Чамусьці мне на памяць прыйшла гульня ў Асіповічах, калі таксама 2-0 тады лік быў. Лік тады выніковы быў, і так пад канец адзначыўся Мікіта Аўсянік. Праўда, з левага флангу і... Але таксама дакладна ад штангі. А тут пад мае словы ўжо Арсенал ідзе ў свой наступ. Ну і чым скончыцца? Добра гуляе Кузбар. І гучыць фінальны свісток. Ну што ж, сканчаецца гэты матч з лікам 2-0. Галы ў складзе Кромкачоў забілі Даніла Дорожка і Владзіслаў Морозик. Ну што ж, а на гэтым мы будзем сканчаць нашу агляд гэтай трансляцыі. Дзякуй гульцам за гульню і гульцам Кромкачоў, і гульцам Арсенала. Дзякуй заўзятарам за падтрымку, гледачам таксама за падтрымку. Гэтую гульню з вами глядзеў я, Антон Вакульчык. Мы бачым традыцыйныя крылы, традыцыйны знак нашай каманды, традыцыйнае вітанне з заўзятарамі. Ну што ж, будзем развітвацца. До новых сустрэч на футболе. Да пабачэння.